Вы чулі, як шумна ў музеях? Страхата, які вэрхаў. І я не пра школьныя групы ці тэмпераментных турыстаў з Іспаніі ці Кітаю. Я пра экспанаты, карціны ды скульптуры. Яны ж усе штосьці кажуць. Некаторыя ціхенька, амаль шэптам, але іншыя равуць, крычаць нам у твар, грахочуць, скандуюць, пяюць. Не кожны чалавек такое вытрымае. Таму, шаноўныя коцікі, не спрабуйце спажыць вялікі музей за адзін раз. Абірайце пэўную частку экспазіцыі, шукайце тыя творы, якія вам адгукаюцца ці цікавяць. А каб лепш разумець выяўленчае мастацтва падчас кантакту, давайте пагаворым аб мовах, якімі яно карыстаецца. І вы, пэўна, разумееце, калі я кажу мова, то маю на ўвазе не ангельскую, іспанскую ці беларускую мову, на якой зараз звяртаюся да вас. Я маю на ўвазе тыя характарыстыкі твораў, на якіх грунтуецца эмацыйны ці інфармацыйны эфект ад іх. І першая мова, якой звяртаецца да нас жывапіс, гэта мова памера. Жывапіс, як вы памятаеце, бывае манументальны і станковы. І вось манументальны роспіс часам бывае вельмі вялікі. Знакамітая фрэска Рафаэля, афінская школа, гэта 5 на 7 з паловай метраў. А фантастычныя фрэскі 12 стагоддзя, якімі распісана Спаса-Преабражэнская царква ў Полацку, увогуле займаюць плошчу амаль 1000 метраў квадратных. А сама царква не вельмі вялікая. Таму роспісы шчыльна атачаюць вас з усіх бакоў і сягаюць у вышыню, знікаюць у паўзмроку, што выклікае моцны эфект, калі там знаходзішся. Часам такога ж уздзеяння на гледача хацелі дасягнуць і мастакі, якія стваралі станковыя карціны на палатне. Адзін з самых вялікіх ва ўсіх сэнсах майстроў – гэта Паоло Веранезе. Мастак працаваў у Венецыі ў 16 стагоддзі і стварыў сярод іншага вось гэты твор – «Вяселле ў Кане Галілейскай». Гэта не карціна, а проста монстр. 6,60 у вышыню і амаль 10 метраў у даўжыню. Больш за 100 персанажаў, фантастычны маштаб і праца з колерам. Вось для параўнання памераў я і гэта карціна. Месціцца яна ў Лувры, і гэта ці не адзіны твор мастацтва ў свеце, на які глядзяць, але ўвесь час азіраюцца. Бо ў тым самым зале змешчана яшчэ і Мона Ліза. Азіраюцца, каб паглядзець, разышоўся ўжо натоўп ля Джаконды. Можна ісці глядзець? Ну, не, ну акей, яшчэ на Веранезе пакуль пагляджу. Пры тым, што сама Джаконда зусім пупусечка, 77 на 53 сантыметры. Вялікі памер твора пры кантакце выклікае моцны эфект чагосьці каласальнага. Гэта можа быць свята, як у Веранеза, гэта можа быць жуда і страх, як у Гернікі Пікаса. Шок і захапленне ад вітражоў Шагала ў Рэймсе, калі сярод цемры гатычнага сабора знянацку перад табой загараецца неверагодным сінім агнём дзясяткі квадратных метраў каляровага шкла. Але мовай памера можа гаварыць і невялічкі твор, нават маханькі. Кніжныя ілюстрацыі, мініяцюрныя партрэты, што ствараліся для медальёнаў, японскія бірулькі Нецке. Усе гэтыя рэчы спецыяльна ствараліся маленькімі. Частка іх крутасці, крутоты палягае менавіта ў тым, што спажываць такое мастацтва трэба бадай што з лупай. Акрамя непасрэднага памера твора, важна яшчэ і тое, колькі там усяго. Гаспар Давід Фрыдрых выяўляе адну маленькую фігурку сярод бязмежнай прасторы навокал. Манах ля мора. А Пітер Брейгель, наадварот, на не вельмі вялікай дошцы выявіў больш за 200 дзяцей, што граюць у 90 розных гульняў. Гэты твор Брейгеля вельмі цікава разглядаць. Быццам бы кніжку Віммельбух гартаеш. Але такія творы, як у Брейгеля ці ягонага папярэдніка Гераніма Босха, немагчыма спажыць за адзін раз. Трэба вяртацца да яго зноў і зноў. І кожны раз заўважаць нешта новае. Але ведаеце, так з усім мастацтвам. Нагадаю, што карціна пачынае працаваць з другога прагляда. Другой важнай мовай мастацтва ёсць сімвал, то бок знак.
Выява якой-небудзь рэчы альбо жывёлы для абазначэння сутнасці прадмета. Умоўны знак якіх-небудзь паняццяў, ідэй, з'яў, і вельмі часта сімвалы ў выяўленчым мастацтве звязаны з рэлігіяй. Яны могуць быць больш простымі, а могуць быць вельмі незвычайнымі. Напрыклад, ягнятка. Ягнятка – сімвал Ісуса Хрыста. Гэты сімвал паходзіць ад таго, што ў габрэйскай традыцыі ягняты прыносіліся ў ахвяру на Вялікдзень. А чаму Ісус ягня? Вось. Хрысціяне вераць, што ён прынёс сябе ў ахвяру за грахі людзей. Таму ў кантэксце Бібліі яго Ян Хрысціцель так і называе ягня Божыя. Але на аснове простых сімвалаў звычайна распрацоўваюцца больш складаныя, што той канструктар. Напрыклад, вось яшчэ адно ягня. Але ў яго штосьці адбылося з анатоміяй. Бо гэта ягнё апакаліпсісу. Увага, не постапакаліпсісу, гульні Fallout ды радыяцыя тут ні пры чым. Гэта адзін з сімвалаў апісання канца свету ў тым самым хрысціянстве. Такім самым чынам працуюць і складана арганізаваныя выявы будысцкіх, напрыклад, персанажаў. Гэта таксама сімвалы. Колькасць рук і галоў, дзіўныя прадметы, што трымаюць гэтай персанажы, усё гэта адлюстраванне пэўных ідэй. І вось, калі мы разумеем іх сэнс, то можам прачытаць твор мастацтва. Быццам бы гэта іерагліфічны тэкст, старажытна-егіпецкі ці, напрыклад, кітайскі. У эпізодзе пра пейзаж я ўзгадываў стыль рамантызм, казаў пра тое, што мастакі любілі маляваць вадаспады. Моц гэтай бягучай вады, што абрынаецца ў бездань, для мастакоў часам была спосабам адлюстраваць тыя рэвалюцыйныя змены, што адбываліся ў грамадстве вакол іх. І калі гэта так, то ў мяне ёсць пытанне. Што мог сімвалізаваць вадаспад, скаваны ільдом? Так, часам мастак свядома стварае вобраз як сімвал. Вось, напрыклад, твор Дэлакруа «Свабода, што вядзе народ». А часам твор пераўтвараюць у сімвал абставіны і людзі. Аўтар Евы. Хаім Суцін зусім не планаваў гэтую выяву чымсьці значна большым за партрэт. Але гісторыя нашай краіны зрабіла з Евы амаль што грамадзянскі абраз. Мастака Суціна больш цікавіў колер ды экспрэсія. Дарэчы, гэта яшчэ дзве вельмі важныя мовы мастацтва. Паглядзіце на творы фавістаў. Для іх колер – гэта галоўны элемент мастацкай мовы. Паглядзіце на гэты сіні Іва Кляйна. Яго немагчыма разбачыць. Калі ў зале ёсць твор Кляйна, то ён паглынае ўсю вашу увагу, уздзейнічае надзвычай моцна. Тое самае і з выявамі эмоцый. Статыка ці рух. Маўчанне ці крык. Прыгажосць ці пачварнасць. Усё гэта мовы мастацтва, праз якое яно звяртаецца да нас, каб выклікаць пачуцце і данесці штосьці важнае. Таму хадзіце ў музеі, спажывайце культуру, вучыце яе шматлікія мовы і пабачымся наступным разам. Пока-пока!